І на каляды мы вырашылі прыгатаць старадаўнія беларускія напоі. Прыгатуем у тым ліку і беларускую традыцыйную настойку крупнік, які вядомы з сярэдзіны 18 стагоддзя. Крупнік старадаўні традыцыйны беларускі напой, які адносіцца да катэгорыі настоек. Згодна з легендай, рэцэпт быў створаны нясвіжскімі манахамі, бенедыктынцамі. Гэты напой падаюць як халодным, так і гарачым. Існаваў рытуал палення крупніку. Інгрэдыенты складвалі ў вялікую міску. Паступова пылаючая сумесь набірала цёмна-янтарны колер і карэнны водар. Па знаку гаспадыні ўсе адначасова дзьмулі на полымя. У 19 стагоддзі майстэрства прыгатавання напою лічылася вельмі важным для гаспадыні шляхецкага роду. У кожнай гаспадыні быў свой рэцэпт. Таму і я вам сёння прапаную свой рэцэпт прыгатавання крупніка. Для прыгатавання нам патрэбны вішнёвы сок, гарэлка, вада, карыца, перац, гваздзіка, ваніль, мускатны арэх. Па-першае, патрэбна праварыць мёд з вадой. Потым дадаць спецыі, пракіпяціць. Далей дадаем вішнёвы сок і гарэлку. Затым все гэта перамешваем. Менавіта з гэтымі традыцыйнымі напоямі беларусы святкавалі каляды з даўніх часоў.